Жанькі, а вы ведаеце, што сёння усе беларусы святкуюць прыемнае свята, гэта купалле. Купалле мы зараз святкуем з 6 на 7 ліпеня. Але раней, калі быў другі календар, у Беларусі адзначалі гэта свята 21 чэрвеня. Вось, гэта па старэйшаму календару да таго, калі мы перайшлі на новы календар. Ось. Гэта таксама як Раство Хрыстова. Калісьці яно святкавалася 25 снежня, а зараз мы святкуем яго 6 студзеня. Вось так. А вы ведалі гэта? Напішыце ў каментарах.